вы даволі жорстка так пакрытыкавалі словы Ціхановскай пра патрэбу ўзмацнення ціску, недапушчальнасць заігрыванняў з Лукашэнкам і так далей. Чаму вы лічыце, што менавіта такія ўзаемадзеянні паспрыялі вызваленню гэтых 14 палізняволеных на чале з Ціхановскім? Ну, ўзаемадзеянні я маю на ўвазе і дыпламатыі тут колькі адсоткаў? Ну, па-першае, я не лічу, што гэтая крытыка ці мае назіранні за тым, што сказала Ціхановская, яны занадта жорсткія. Насамрэч, калі ў мяне ёсць нейкія заўвагі па камунікацыях, я дзяліўся імі ў працоўным рэжыме, у працоўным фармаце, перадаваў супрацоўнікі, адказныя за камунікацыі ў офісе, але з нейкага часу яны проста перасталі рэагаваць на гэта. Ну, то бок я звяртаю увагу, выказваю сваё меркаванне, часам яны дзякавалі за гэта, адзначалі, што яны атрымалі. Ну, проста гэта спынілася. Проста это ігнор ці проста нежаданне выслухоўваць такую крытыку, таму я вымушаны быў выйсці ў паблік і сказаць пра гэта наўпрост. Зноў жа не лічу, што гэта занадта жорстка, бо гэта па справе. І гэта досыць канструктыўна. Што тычыцца самого вызвалення 14, гэта было звязана з візітам высокапастаўленага амерыканца, генерала Келага, у Беларусь і яго сустрэча з Лукашэнкам. Мы разумеем, што гэта не адбылося за адзін дзень ці нават за адзін тыдзень. Перад гэтым была досыць значная праца на працягу многіх месяцаў. Быў працэс, які выбудавалі і беларускі бок, і амерыканскі бок. Было шмат размоваў на дыпламатычным узроўні, па дыпламатычных каналах паміж Рыбаковым, як мяркуецца, і Крыстаферам Смітам. То бок мы бачым, што абодва бакі выбудавалі пэўны працэс, які рухаецца па сваёй пэўнай логіцы. Гэта спачатку кансультацыі на дыпламатычным узроўні, пасля адбыўся прыезд Крыстафера Сміта ў Менск, яго сустрэча з Лукашэнкам у лютым гэтага года і вызваленне некалькіх людзей, да гэта таксама вызвалялі некалькіх амерыканцаў. Пасля зноў жа новы прыезд, трошкі падвышэнне ўзроўня, калі прыехаў намеснік Келага Джон Коул. Ну і вось зараз мы бачым, што гэта не проста падвышэнне ўзроўня, калі прыехаў Кіт Келаг і сустрэўся з Лукашэнкам, гэта ўжо публічная сустрэча. А публічная сустрэча гэта азначае, што бакі падчас гэтага працэсу, падчас гэтых шматлікіх размоў, перамоваў, яны дамагліся таго, што яны выбудавалі пэўны ўзровень узаемнага даверу. І зараз яны гатовыя, узявшыся за рукі, выйсці перад светам і сказаць: у нас ёсць пэўныя размовы, у нас ёсць пэўныя справы, якія мы абмяркоўваем, якія мы хочам вырашыць. Тое, што яны выйшлі ў паблік, гэта таксама сведчанне таго, што яны гатовыя да практычных крокаў. Таму што навошта тады засведчваць свае адносіны, калі ты не гатовы рухацца далей. Таму тут гэта важная частка гэтага працэсу, да чаго мы дайшлі. Самае галоўнае яшчэ наперадзе, тыя самыя практычныя крокі, якія тычацца вызвалення сотняў і сотняў людзей. І мы, канешне, павінны разумець, што Лукашенко робіць гэта не дзеля таго, каб, скажем так, павітацца з Келагам, правесці 6,5 гадзін з ім за вячэрай, за перамовамі, а дзеля таго, каб зняць санкцыі, дзеля таго, каб вырашыць іншыя свае праблемы. Але ж санкцыі шматлікія еўрапейцы ўвялі, і яны, на сённяшні погляд наш, падаецца, што яны не збіраюцца іх адмяняць. А в США не так уж і шмат было санкцый, якія вось Лукашэнку неяк рабілі дрэнна. Да, абсолютно маеце рацыю. Тут сапраўды амерыканскія санкцыі, яны важныя сваім сімвалізмам, бо гэта звышдзяржава, адзіная ў свеце. Еўрапейскія санкцыі важны сваім эканамічным складнікам, бо ўсё ж такі Еўразвяз вельмі важны партнёр для Беларусі як гандлёва-эканамічных сувязях. Пакуль што еўрапейскі звяз, еўрапейскія краіны вельмі насцярожана ставяцца да гэтага працэсу. З аднаго боку, яны вітаюць дзеянні Злучаных Штатаў па вызваленні людзей, але яны спыняюцца ў гэтым месцы, не кажуць, што і нам трэба таксама штосьці зрабіць дзеля таго, каб падтрымаць гэты працэс вызвалення. Бо яны разумеюць, што гэта запатрабуе перагляду іх палітыкі санкцыйнай датычна Беларусі. А ў гэтым сэнсе яны фактычна зараз усё зводзяць да пытання вайны. Пакуль ідзе вайна, мы санкцыі спыняць не будзем, таму што ўсё тое, што можа зарабіць рэжым з дапамогай гандлёва-эканамічных зносінаў з Еўропай, яно можа пайсці на падтрымку вайны супраць Украіны.
Тут ёсць пэўныя лагічныя разыходжанні, супярэчнасці нават, я б сказаў, бо ўсё ж такі Беларусь працягвае гандляваць з Еўропай, то бок няма гандлёвага эмбарга, то бок фактычна рэжым атрымлівае нейкія магчымасці дзеля таго, каб зарабляць і такім чынам падтрымліваць рэпрэсіўны апарат у Беларусі і тое, што робіць Расія супраць Украіны. Зноў жа, не все санкцыі уведзеныя за удзел Лукашэнкі ў вайне супраць Украіны. Ёсць санкцыі уведзеныя за міграцыйны крызіс, за захоп самалёта, за парушэнне правоў чалавека. Гэта тыя санкцыі, тыя пакеты, якія можна было б зараз пераглядаць, думаць пра тое, якім чынам іх здымаць, зноў жа, з той мэтай, каб як мага больш людзей змаглі выйсці на волю. Ну, чакайце, а што ён тады там, прабачце, нагандляваў сабе? Я маю на увазе Лукашенка. Ну, калі еўрапейцы, вось, гэта асноўныя санкцыі, то амерыканцы гэта, такія, сімвалічныя нейкія, да? І што ён там нагандляваў? Адкрыццё пасольства? Ці як вы лічыце, што для яго там будзе добра? Вось гэта вельмі цікавае назіранне, таму што насамрэч вызвалена ўжо больш за 300 чалавек па памілаваннях і тое, што амерыканцы здолелі наўпрост выцягнуць людзей з турмаў. За гэты час ніводная санкцыя не была знятая з Лукашэнка, ніводная санкцыя, ні эканамічная, ні персанальная. І ніводнае пасольства не адкрыта амерыканскае. Тое, што амерыканцы ўжо некалькі гадоў вядуць перамовы пра тое, каб вярнуць сваіх дыпламатаў у Менск, і менавіта ў гэтым месцы Менск не дазваляе гэта зрабіць па розных прычынах. Можна казаць, што яны надуманы, не надуманы, неважна, але факт такі, што на амерыканскай амбасадзе на сённяшні дзень вісіць замок, там ніхто не працуе. Вось, але у суме тое, што на сённяшні дзень не знятая ніводная санкцыя. То, чого хацеў бы Лукашенко ад амерыканцаў, гэта зняць санкцыі на калій, на пастаўкі калія у Еўропу, не ў Еўропу, даруйце, а ў Злучаныя Штаты. Гэта таксама фінансавыя банкаўскія санкцыі, якія таксама патрэбны для таго, каб весці нармальныя разлікі па тых самых пастаўках калія. І гэта Белавія. Тыя санкцыі, якія, прынамсі, вельмі моцна ўплываюць на аперацыйную дзейнасць Белавіі, не толькі дзеля таго, каб яна магла летаць у Еўропу, а проста гэта запчасткі, гэта дазапраўкі, гэта нейкія такія рэчы, якія застаюцца заўсёды па-за ўвагай людзей, але важныя для аперацыйнай дзейнасці самой кампаніі. І, канешне, у працэсе гэта не з'яўляецца прадметам, так бы мовіць, абмену санкцыі на вызваленне людзей, але адкрыццё амбасады яно важнае, таму што гэта таксама той інструмент, той пастаянны дзейны механізм, які дазваляе узгадняць пазіцыі, абменьвацца меркаваннямі, назіраць за сітуацыю ў Беларусі. І тут я б, канешне, вітаў прагрэс у гэтым сэнсе, бо абсалютна ненармальна з'яўляецца сітуацыя, калі ў Беларусі, у краіне, суверэннай незалежнай краіны няма амерыканскіх дыпламатаў. Яны не працуюць. То бок вы за адкрыццё пасольства США ў Беларусі. Правильно разумею? Я за всю амбасады, за то, каб вярнуліся амерыканскія дыпламаты, каб консульскія функцыі вярнуліся ў Беларусь, каб беларусам не трэба было ездзіць па ўсім рэгіёне, каб атрымаць амерыканскую візу. Мы ведаем, што вельмі шмат беларусаў жыве ў Злучаных Штатах, шмат застаюцца моцных сямейных сувязяў, калі прыязджаюць сваякі родныя у госці да сваіх. І, канешне, я буду вітаць тое, каб амерыканскі амбасадар урэшце вярнуўся ў Беларусь. Я думаю, што на гэтым этапе, калі Беларусь знаходзіцца ў такой вельмі складанай геапалітычнай сітуацыі, калі ў нашым рэгіёне пажар, вельмі важна, каб наймацнейшая краіна ў свеце прысутнічала на самым высокім магчымым узроўні у Беларусі, каб працаваў амерыканскі амбасадар, у якога былі паўнамоцтвы ад самого прэзідэнта Злучаных Штатаў, які мог бы наўпрост даводзіць пазіцыю ЗША да міністра, да Лукашэнкі, да тых людзей, якія могуць тым ці іншым чынам спрыяць развіццю двухбаковых адносінаў. Спадар Валер, так удакладніць, агенцтва еўраатлантычнага супрацоўніцтва ў Ютубе гэта ваша арганізацыя, так? То бок гэта ваши супрацоўнікі. Так. Думаю, нейкая такое хамская такая камунікацыя. Піша, спадарня Ментусава не зусім разумее, наколькі эфектыўныя еўрапейскія санкцыі без санкцый ЗША. Асабліва другасных спойлер неэфектыўныя. Але ж адначасова тая ж самая Літва кажа, што нават калі ЗША адменіць санкцыі, яна санкцыі адмяняць не збіраецца. І куды пойдуць гэтая калейка? Так, гэта такое завага.
Да, дзякуй за ўвагу, абавязкова звярну ўвагу на гэты стыль, але канешне санкцыі супраць рэжыму Лукашэнкі, які ўводзіліся пасля 2020 года, адметнасцю іх было тое, што яны ўводзіліся сінхронна. І тут нашы замежныя партнёры паказалі насамрэч прыклад такой каардынацыі, калі адначасова ўводзіліся санкцыі Злучанымі Штатамі, Еўрапейскім звязам, Вялікай Брытаніі і Канадай. Такога раней не было. Разам з тым, з пэўнага часу праз некалькі такіх пакетаў санкцыйных такая каардынацыя пачала распадацца, паступова сыходзіць на нет. Але, канешне, гэтыя санкцыі амерыканскія і прыватнасці амерыканскія і еўрапейскія санкцыі, яны маюць найбольшы эфект, калі яны сінхранізаваныя. Калі яны не пакідаюць нейкіх прабелаў, якія не дазваляюць абыходзіць гэтыя санкцыі, і пажадана, каб яны ўводзіліся разам. Нават пры гэтым мы разумеем, што эфектыўнасць санкцый не абсалютная, таму што прабелы застаюцца, ёсць іншыя краіны, ёсць прыкладна, скажам, 30-40 краін, якія ўводзілі гэтыя санкцыі, далучаліся да санкцый супраць рэжыму Лукашэнкі, разам з тым прыкладна 120-130 краін, якім абсалютна ўсё адно, што адбываецца ў Беларусі, якія глядзяць на это закрыўшы вочы, і яшчэ некалькі дзесяткаў краін, якія проста гатовыя на гэтым зарабіць шмат грошай, дапамагчы рэжыму Лукашэнкі абысці гэтыя санкцыі. Таму яны ўзаемадапаўняюць адзін аднаго, гэтыя санкцыі павінны былі б нейкім чынам падвышаць эфектыўнасць узаемную, але тым не менш, нават у самыя лепшыя часы гэтыя санкцыі, канешне, не спрацоўвалі так, як задумвалася. Яны стваралі пэўныя нязручнасці для эканомікі Беларусі, але яны так і не вырашылі праблему таго, што гэта настолькі паўплывала на Лукашэнку, настолькі ўразіла яго, што ён памяняў свае паводзіны, ён адмяніў свае рашэнні, выпусціў людзей, спыніў рэпрэсіі і так далей. Гэта не адбылося. То бок санкцыі дасягнулі свайго нейкага піку уплыву, і на сённяшні дзень мы бачым, што санкцыі зноў жа з'яўляецца незручнасцю, але не нейкай тэмай, якая абсалютна не дае Лукашэнку спаць ці знішчае эканоміку і прымушае яго пераглядзець свае погляды. Слухайце, мне цікава вось што. Я прычаплюся да амбасады Злучаных Штатаў у Беларусі. Гутарка ў гэтых перамовах ідзе пра поўнае спыненне рэпрэсій ці пра частковае спыненне рэпрэсій? Пра што ідзе гутарка ў гэтых перамовах? Таму што калі мы разважаем пра спыненне рэпрэсій, то нехай там і санкцыі знімуць там і ўсё астатняе, але спыніліся рэпрэсіі. Гэта значыць, што ён правай рукой не выпускае ўсіх палітвязняў, правай выпускае, а левай не набірае новых. Гэта значыць, што ён павінен зноў даць тым незалежным СМІ дзейнічаць у рэгіёне. То бок мы вяртаемся ў Беларусь, так? Карацей. То бок гэта поўнае спыненне. Ці гутарка ідзе пра нейкае частковае. Мы гэтых выпусцім, тут трошачкі паднабярэм, а незалежным СМІ шыш з маслом. Вось пра што ідзе гутарка? Ці гэта магчыма, ці гэта не пагражае самому рэжыму? Поўнае спыненне рэпрэсіяў, напрыклад. Да, вы тут паказваеце на вельмі сур'ёзную праблему, з якой нам таксама прыходзіцца вельмі часта сутыкацца. Я не магу сказаць, што я ведаю, што адбываецца на гэтых перамовах. З нейкіх публічных крыніцаў, з тых кансультацый, які былі з амерыканскім бокам, мы разумеем, што пытанне рэпрэсій таксама закранаецца. Але якая тут будзе паслядоўнасць у дзеяннях датычна вызвалення і спынення рэпрэсій, я сказаць не магу. Просто у мяне няма такой інфармацыі. Я думаю, што гэтая інфармацыя не хутка яшчэ з'явіцца ў пабліку. Але тым не менш мы разумеем, што нельга губляць усе рычагі ўплыву на сітуацыю Беларусі. Тыя самыя санкцыі, па-першае, санкцыі, якія ўведзеныя за ўдзел у вайне супраць Украіны, яны павінны заставацца да таго моманту, пакуль не спыніцца вайна. То бок іх мэта абмежаваць здольнасці военно-прамысловага комплексу Беларусі у тым, каб яны падтрымлівалі расійскую агрэсію супраць Украіны. Цяпер што казаць пра астатнія санкцыі, то іх
іх, канешне, будзе не так проста прыпыніць, то бок пытанне таго, што мы робім з імі. Мы іх здымаем цалкам ці мы іх прыпыняем. Гэтыя санкцыі да таго моманту, калі, напрыклад, не вернуцца рэпрэсіі. Але мы таксама вывучылі гэтае пытанне з праваабаронцамі, якія стварылі спецыяльны дакумент, дарожную карту пра тое, якім чынам можна спыніць рэпрэсіі. І прыйшлі да высновы, што гэта тая задача, якая не можа зрабіцца за адзін дзень. Ад 2020 года было прынята больш за 50 заканадаўчых актаў, якія фактычна інстытуцыйна зрабілі законнымі на гэтыя рэпрэсіі супраць беларусаў. Гэта тычыцца і ўнутраных рэпрэсій падчас арышту, падчас зняволення, пасля таго, як людзей выпускаюць з турмаў. Нават гэта закранае тых людзей, якія жывуць за мяжой. Мы ўсе гэта адчуваем пра тое, што мы не можам, напрыклад, атрымаць дакументы, нейкія сертыфікаты праз консульскія установы. То бок спыніць гэты працэс займе пэўны час. Мы павінны да гэтага таксама быць падрыхтаваныя. Гэтаксама, як мы павінны паказваць пэўнае цярпенне ў гэтым перамоўным працэсе па вызваленні людзей. Канешне, нам хацелася б, каб усіх адначасова вызвалілі і каб былі дасягнутыя дамоўленасці, якія проста закрылі б гэтую праблему. Але мы бачым, што на сённяшні дзень гэта немагчыма, што трэба рыхтавацца да такіх пакрокавых стратэгій, калі паступова будуць выпускаць людзей, паступова будуць здымаць пэўныя санкцыі. Ну, праз нейкія дамоўленасці гэта можна будзе дасягнуць. Цяпер, калі казаць пра увогуле вось гэтую дылему вызвалення і арышты, мы разумеем, што гэта вельмі шмат каго засмучае. Часам гэта нават выкарыстоўваецца ў палітычнай рыторыцы, што як можна здымаць санкцыі за вызваленне людзей тым часам, калі працягваюцца рэпрэсіі. Такая пачнецца гандлёўля палітвязнямі. Фактычна так. Рэжым можа працягваць, атрымліваць нейкія бенефіты ад таго, што яны выпускаюць людзей сёння, разам з тым арыштоўваць новых, ну і запускаць гэтую спіраль, такую абсолютна злачынную. І тут я б сказаў, што, па-першае, можна казаць пра розную перспектыву, пра розны погляд на гэтую сітуацыю. Можна казаць, палітычных зняволеных выпускаюць, але рэпрэсіі працягваюцца. І можна сказаць тое самае наадварот. Рэпрэсіі працягваюцца, але палітычных зняволеных пачалі выпускаць. І гэта абсалютна мяняе сэнс пасылу таго, што мы кажам. Сапраўды праблема ў Беларусі ёсць, праваабарончая сітуацыя на сённяшні дзень проста жудасная. Разам з тым мы бачым прыкметы таго, што ўсё ж такі нейкі прагрэс у вырашэнні самых складаных, самых балючых для беларусаў праблем ёсць. І гэта вызваленне людзей. Тут таксама, калі мы кажам пра гэтую дылему, то ёсць такая, я не думаю, што наўмысная спроба, але тым не менш гэта ёсць, што у людзей проста забіраюць іх асобы. Мы кажам пра статыстыку, мы кажам пра лічбы. Мы не гаворым пра лёсы, мы не гаворым пра тое, што вызваленыя людзі аб'ядналіся са сваімі сем'ямі, што яны змаглі атрымаць нейкі шанс на тое, каб аднавіць сваё жыццё. Ёсць нават такія фразы, што гэта разменная манета. Ну і фактычна мы абясцэньваем в прынцыпе асобу чалавека. Мы яе робім з чалавека аб'екта пэўнага гандлю. І гэта кажуць нашыя палітыкі, якія на дэмакратычным боку. І тут мне ёсць пэўныя праблемы з этыкай выкарыстання такіх формул, якія фактычна аб'ектывізуюць людзей, робяць з іх прадмет гандлю. Гэта робіць не рэжым, гэта робяць нашыя палітыкі. Я супраць такога. Прабачце, давайте звернемся зараз да гісторыі з Сергеем Ціхановскім і да яго асобы ўвогуле. Ён менавіта тое і робіць, таму што ён жорстка наязджае на Лукашенка і кажа, ніякай гандлі. Ніякага там супрацоўніцтва і ніякага заігрывання. Я зламаю гэты рэжым, ён кажа, да, это прямая цытата, я зламаю гэты рэжым. Вось, а вы кажаце, што не трэба зліць дзеда. Як тут вось да гэтага ставіцца? Ціхановскі, ён папросту ахвяра это рэжыму, ён па-іншаму не можа? То бок гэта такая самая аптымальная мадэль паводзін для яго? Ці нешта тут не так? Патлумачце, калі ласка. Ён 5 гадоў там адсядзеў. Калі што, у адзіночцы. Я спачуваю, конечно, вельмі рады то, што Сергей Ціхановскі на волі зараз. Ён прайшоў, мабыць, самае сур'ёзнае выпрабаванне з усіх людзей. 5 гадоў у адзіночнай камеры, гэта вельмі сур'ёзна. Яго ёсць права выказвацца так, як ён лічыць мэтазгодным. Што непакоіць мяне, гэта то, якім чынам гэта можа паўплываць на сам перамоўны працэс. Бо гэты гуманітарны трэк ствараўся іншымі людзьмі.
і гэтых людзей было вельмі шмат. Это былі і дзяржаўныя інстытуты, замежныя у тым ліку інстытуты, якія спрычыніліся да стварэння гэтага гуманітарнага трэка, гэта працэсу. Тое, што вядуцца перамовы паміж Мінскам і Вашынгтонам, гэта толькі частка гэтых намаганняў. Тое, што робіць беларуская грамадзянская супольнасць, гэта таксама вельмі важна, можа яно не настолькі заўважна, хаця яно прысутнічае ў публічнай прасторы, можа не так прыцягвае гэтую ўвагу. І тое, што гэты гуманітарны трэк запушчаны, ён прывёў ужо да вызвалення больш за 300 чалавек. Гэта той механізм, які трэба абараняць, яго трэба умацоўваць. І так Сергей Ціхановскі мае права выказваць сваё меркаванне, але я думаю, што кожны з нас, калі думае пра тое, што сказаць ці не сказаць, думае пра тое, як не нашкодзіць. Пажадана яшчэ, як зрабіць так, каб паспрыяць працэсу вызвалення людзей ці спынення рэпрэсій. Тут у мяне няма ніякай формулы не злаваць дзеда. Я думаю пра тое, як вырашыць праблему. Як вырашыць праблему менавіта вызвалення гэтых людзей. Тут я зноў жа кажу, што да гэтага спрычыніліся многія, і праваабаронцы, і прафесіяналы з медыцынскай сферы, і грамадзянская супольнасць. Я над гэтым пытаннем працую сумесна з Вольгай Гарбуновай, з Тацянай Хоміч. І это тое, што мы робім ужо на працягу 8 месяцаў, дзень-дзень. Кожны дзень мы займаемся менавіта гэтай задачай. Таму, канешне, мяне будзе турбаваць, што ёсць спробы нейкім чынам паўплываць негатыўна на такі працэс, калі кажуць пра такі умоўны флірт з Лукашэнкам. Але гэты флірт, гэта абавязковая умова, зноў жа, у косках называем гэта фліртам. Але вось такія зносіны, такія размовы, такія часам рукапацісканні, сумесныя сустрэчы працяглыя, гэта абавязковая умова для таго, каб дасягнуць некае паразуменне, каб дасягнуць задачы вось гэтай мэты вызвалення людзей. Гэта адбываецца па ўсім свеце. Беларусь у гэтым сэнсе абсалютна не выключэнне, Лукашенко не выключэнне. У свеце дзесяткі дыктатараў, у якіх ёсць закладнікі, якіх ёсць палітычныя зняволеныя, з якімі размаўляюць, з якім таксама прапануюць нейкія варыянты вырашэння гэтай праблемы. Гэта могуць быць фінансавыя, матэрыяльныя угоды, нейкія палітычныя саступкі. Гэта ўсё патрабуе кампраміса. Чаму Беларусь, менавіта беларускія палітычныя зняволеныя павінны стаць тым месцам, якое будзе выключэннем у сусветнай практыцы вызвалення палітычных зняволеных, калі мы проста будзем настойваць на тым, што мы маем рацыю, а Лукашенко не мае рацыі. Мы ведаем, хто мае рацыю у падзеях 2020 года. Мы ведаем, хто парушае законы ў Беларусі, хто утрымлівае нявінных людзей у турмах. Але гэтае пачуццё праваты нам пакуль не дапамагае вызваляць людзей. Трэба знаходзіць нейкія практычныя крокі для таго, каб вызваляць іх. Спадар Валер, а як вам гэтая прапанова Сергея Ціхановскага? Я пачула ў Варшаве на сустрэчы з ім і Святланай, калі ён прапануе пакласці, не ўводзіць адразу усе гэтыя вялікія санкцыі, а пакласці першапачаткова іх на стол, паказаць, вось, не спадар нам ужо Лукашенко, вось такія санкцыі мы плануем уводзіць на Беларусь, у Беларусь. Вось, як вы лічыце, як вам гэтая прапанова? Ці гэта можа спрацаваць? Таму што гэта якраз для мяне, на мой погляд, выглядае як вось гэтае заігрыванне, нейкае так. Нет? Не? Да, это так званая адмоўная матывацыя, то бок такія захады, калі можна ўплываць на сваіх партнёраў менавіта праз такія захады, але такія ідэі павінны нараджацца і рэалізоўвацца ў цішыні. Яны павінны абмяркоўвацца і даводзіцца да беларускага боку ў закрытым фармаце. Як толькі Святлана Ціхановская, Сергей Ціхановскі, Павел Латушка, Франак Вячорка, Дзеніс Кучынскі заяўляюць пра гэта, яны ставяць свае адбіткі пальцаў на такіх прапановах, яны становяцца абсалютна непрымальнымі для Мінска, тому што Мінск ніколі не будзе рабіць тое, што прапануюць палітычныя структуры з беларуска-дэмакратычнага руху, тому што яны будуць заўсёды адмаўляць ім у суб'ектнасці, яны будуць казаць пра тое, што гэта не будзе. Калі вы гэта прапанавалі, гэта не будзе. Нават дайшло да таго, і памятаеце, што сказаў Сергей Ціхановскі на прэсавай канферэнцыі на наступны дзень пасля свайго вызвалення, што Дональд Трамп мог бы адным званком вызваліць усіх людзей. Які прыляцеў адказ з Менску у выглядзе словаў ад Івана Эйсманта, што як толькі Трамп паспрабуе штосьці зрабіць, то усе палітзняволеныя будуць сядзець да канца сваіх тэрмінаў. І вось гэта вельмі яркі, вельмі яскравы прыклад таго,
як можна такім вельмі неразумным дзеяннем, не своечасовым словам сапсаваць неблагую ідэю. І ў гэтым сэнсе зноў жа трэба кіравацца прынцыпамі стрыманасці, своечасовасці, каб не распускаць языкі і не псаваць тую працу, якая вядзецца па гэтым трэках. Нават тое, што калі аналізаваць гэтую заяву Сергея Ціхановскага, што Трамп мог бы зрабіць такое дзеянне, тут ён супярэчыць увогуле цэламу набору палітык ад офіса Святланы Ціхановскай. Таму што такі званок Трампа Лукашэнку адназначна ўмацоўваў бы легітымнасць Лукашэнкі. То бок гэта надало б яму вельмі шмат плюсаў палітычных. Гэта казаць ужо пра непрызнанне яго вядучымі дзяржавамі свету было проста немагчыма. І другое, это тое, што ўсё ж такі Лукашенко не проста імкнецца да таго, каб разбурыць вось гэтую ізаляцыю, хаця яна ўжо вельмі шмат разбураная, вельмі аслабленая. Для яго задача аслабіць санкцыі. То бок, калі быў бы такі званок Трампа Лукашенко, то напрыканцы гэтай размовы была б дамоўленасць пра тое, што ты вызваляеш там столькі-то людзей, я здымаю гэтыя санкцыі. Дамовіліся? Дамовіліся. І што тады Сергей Ціхановскі, як уже фактычна частка офіса Святланы Ціхановскай, што ён дамагаецца? Фактычна ён стварае тую самую сітуацыю, умоўна кажучы, гандлю. Прабачце, спадар Валерый, разумею вашу думку, але гэта ж палітыка, і Ціхановская гэта палітык ужо. Хацела на то ці не хоча на то ці не. І калі палітык будзе выключна дыпламатам і вырашаць усе справы пад дыванам, як то кажуць. Так. А што тады, прабачце, прадаваць аўдыторыі? Што прадаваць прыхільнікам? Не толькі прадаваць, але ж і мы ж таксама павінны... Я кажу прадаваць у сэнсе не дрэнным, а папросту палітык, ён гэта і рыторыка яшчэ. Якая павінна быць рыторыка ў такім выпадку? Таму што, разумею, з аднаго боку, ніколі тое, што кажуць у офісе Ціхановскай, не прыме Лукашенко ніколі. Чтоб там Александр Григорьевич назаўтра выйдзе, скажа, жыві 100 гадоў і кіруй краінай яшчэ 200. Ён скажа, ён ніколі не прыме это. Ён скажа, не 199, да? Ось не 200. З аднаго боку гэта так. З іншага боку, што тады павінна гэта палітычная сіла рабіць і гаварыць? Якая павінна быць у яе рыторыка? Вось я не разумею, таму што нейкае кола такое атрымоўваецца. Так. Па-першае, давайте узгадаем, якая асноўная мэта існавання палітыкаў увогуле, ці палітычных сіл. Асноўная мэта – гэта прыход да ўлады. Вось займайцеся прыходам да ўлады. Што вы можете зрабіць дзеля гэта? Это можна нарошчваць суб'ектнасць, павялічваць сваю аўдыторыю, колькасць прыхільнікаў і гэтак далей. Займайцеся гэтым. Калі вы хочаце вырашаць нейкія праблемы, гэта таксама не кепскі шлях для таго, каб выбудоўваць народную такую легітымнасць, прызнанне, без выбараў нават. Калі людзі бачаць, што ты здольны вырашаць нейкія праблемы, людзі да цябе цягнуцца, людзі цябе падтрымліваюць нават да выбараў. Але калі вы не можете вырашаць гэтыя праблемы, калі у вас атрымліваецца не так, не сяк, і нічого не атрымліваецца ўвогуле, то можа лепш туды не лезці. Можа лепш адсунуцца ад гэтай вобласці дзеля таго, каб не нарабіць шкоды. І тое, што яны палітыкі, хай яны займаюцца сваёй палітычнай дзейнасцю. Хай яны выбудоўваюць Беларусь будучага. Хай яны выбудоўваюць гэтую візію, пішуць рэформы, што будзе ў будучым. Я займаюся пытаннямі сённяшняга дня. Это тое, што мяне турбуе сёння. Я спрабую вырашаць тыя праблемы, якія стаяць перад намі. Я і многія іншыя людзі ў грамадзянскай супольнасці, якія нацэлены менавіта на сённяшні дзень. Палітыкі, якія побач ходзяць з намі, яны займаюцца пытаннямі будучага. Я буду займацца пытаннямі сённяшняга дня. Але ж яны працуюць з сённяшнімі пытаннямі. Все пытанне наконт эміграцыі беларускай, гэта іх пытанне. Нават не наконт эміграцыі, это ўжо асобная тэма. Але вось тэма палізняволеных, як яны могуць выключыць гэтае пытанне? Выйшла, 14 чалавек, 14, і в офісе кажуць, гэта вось вынік ціску. Чаму не? І што, вось каму верыць? Не было б інфармацыі, таксама, можа, і Трамп бы не стаў бы пра гэта казаць. Ціхановскі кажа, дзякуй усім, хто гаварыў, крычаў пра мяне кожны дзень. І ўсе палітзняволеныя, якія ў нас у этэрах бываюць, яны кажуць пра гэта. Дзякуй тым і палітыкам, і журналістам, і медыа, хто пра гэта заўсёды казаў. Мы ведаем, што вы пра нас там гаворыце.
конечно, праблемы можна по-рознаму вырашаць. Канешне, абавязкова трэба пра гэта памятаць, нельга пра гэта забываць, трэба пра гэта нагадваць і палітыкам, замежным палітыкам, якіх ёсць інструментарый для того, каб вызваляць людзей. У гэтым сэнсе кожны з нас можа спрычыніцца да гэта. Іншая справа, якія могуць быць дзеянні, як мы можам спрыяць ці не спрыяць тым працэсам, якія робяцца. Зноў жа, мы ўжо казалі пра непрымальнасць некаторых прапаноў ці абсалютнай большасці прапаноў, якія сыходзяць з офіса. Што тычыцца міграцыйнай тэматыкі, мы бачым, наколькі складаная гэтая тэма і што па ўсіх фактычна краінах ёсць адкат. Ёсць пэўнае дасягненне, але ў цэлым можна казаць, што мабільнасць беларусаў вельмі моцна знізілася. Калі казаць пра міграцыйную тэматыку, якая складаецца з двух частак, это мабільнасць беларусаў, якія працягваюць жыць у Беларусі, і легалізацыйныя праблемы для беларусаў, якія вымушана выехалі за мяжу. То і там ёсць цэлы спрэс праблем, якія не вырашаюцца вельмі павольна, а ў пэўных сітуацыях яны пагаршаюцца не моцна. І тут можна глядзець і на Польшчу, можна і на Літву, і на іншыя краіны. І, канешне, не адзін офіс ці кабінет займаецца міграцыйнай праблематыкай. Гэта спрычынілася і грамадзянская супольнасць. Гэта ўсё ж такі іншая тэма. Давайте да перамоваў вось да гэтых пра палітвязняў паговорым. Таму што, яшчэ раз, офіс кажа, вось спрацаваў ціск. Можа і дыпламаты і так далее, але спрацаваў ціск, спрацавала тое, што мы гаворым кожны дзень пра палітвязняў нашых, што Ціхановская з гэтай папкай ездзіць там па свеце з партрэтам. Вось гэта спрацавала. Чаму не? Спрацавала. І вось я кажу, чаму вы так упэўнены, што працуе выключна дыпламатыя? А чаму не верыць офісу? Папка якраз такі з партрэтам, гэта выдатны прыклад таго, як можна інфармаваць, прыцягваць увагу да праблемы. Але гэта не ціск. Давайте будем шчырымі, это не можа называцца ціскам. Ціскам з'яўляюцца нейкія абмежавальныя захады, гэта санкцыі, гэта ізаляцыя, і гэтак далей. Неймінг, шеймінг у міжнародных арганізацыях. Гэта тое, што з'яўляецца ціскам. Дык вось на працягу 4 гадоў пасля 2020 года дзейнічалі санкцыі, якія ўводзіліся пастаянна. Яны ўводзіліся так, магчыма, не самым эфектыўным спосабам, тым не менш яны існавалі, гэтыя санкцыйныя рэжымы. Ніводнага чалавеку не выйшла за гэты час з беларускіх турмаў, дзякуючы выключна санкцыям. Людзі пачалі выходзіць пасля таго, як пачаліся інтэнсіўныя кантакты з Арганізацыяй Аб'яднаных Нацый, з амерыканцамі, калі пайшоў перамоўны працэс, які на сённяшні дзень мы бачым яго першыя вынікі гэта перамоўнага працэсу. Мы разумеем, што санкцыі уздзейнічаюць, так, яны прыводзяць да пэўных стратаў у беларускай эканоміцы, але яны не сталі такімі, што яны проста забіраюць жыццё ва ўсёй гэтай эканомікі, разбураюць яе. Больш за тое, можна сказаць, што дзякуючы падтрымцы Расіі, Кітая, нейкіх краін Цэнтральнай Азіі, эканоміка Лукашенка здолела выстаяць, стабілізаваць у пэўным сэнсе сітуацыю. І так яна перажывае не лепшыя часы, але запас трываласці па-ранейшаму захоўваецца. Таму ціск мог бы існаваць і далей. І калі б не было нейкіх спробаў наладзіць палітычны дыялог, дыпламатычны, даруйце, дыялог, менавіта па гуманітарнай праблематыцы, то мы маглі б заставацца ў тым самым месцы. Яшчэ роўна год таму ніводнага чалавеку не было вызвалена. Першыя вызваленні пачаліся 3 ліпеня мінулага года. І да гэтага фактычна тыя самыя санкцыі існавалі. Сёння тыя самыя санкцыі існуюць. Ніводнай санкцыі не было знята, але што прывяло да вызвалення людзей, менавіта вось гэта міжнародная дзейнасць па гуманітарнаму трэку. Давайте з іншага боку зайдзем. Навошта офісу Трампа, или ўвогуле Злучаным Штатам Амерыкі, гэты кантакт з Лукашэнкам? Навошта ім вызваленне? Тут две тэмы вельмі цікавых. Першы — это кантакт з Лукашэнка, другое — навошта ім вызваленне беларускіх палітвязняў? Таму што там не было амерыканцаў, наколькі мы ведаем, было 8 замежнікаў, так, з 14 палітвязняў. Да, вось, два пытанні ў адным. Навошта ім гэты кантакт з Лукашэнкам, навошта ім вызваленне нашых палітвязняў? Якая мэта ў іх там у офісе Трампа?
Да, думаю, што з Лукашэнкамі яны вымушаны размаўляць, таму што Лукашенко кантралюе на сённяшні дзень цэлую краіну у цэнтры Еўропы, якая спрычынілася да агрэсіі супраць Украіны, якая знаходзіцца ў цэнтры вось гэта рэгіянальнага пажара. В прынцыпе, калі казаць пра намеры амерыканцаў, то як я гэта разумею, гэта тое, што перапляліся два трэкі такіх. Гэта гуманітарны трэк, то бок пытанне палітычных зняволеных, дзень гэта прыярытэт, і гэта рэгіянальная бяспека. І ў гэтым сэнсе вызвалення палітычных зняволеных з'яўляецца досыць зручнай тэмай для абодвух бакоў, для таго, каб сесці за стол перамоваў. Можа не пачынаць з пытанняў, можа не пачынаць з пытанняў агрэсіі, якое з'яўляецца вельмі складанай тэмай, і тут вельмі шмат інтарэсаў, напрыклад, Крамля. То бок на сённяшні дзень Вашынгтону з Менскам абмяркоўваць пытанні саўдзелу ў вайне супраць Украіны наўпрост, гэта небяспечная тэма. Але калі мы пачынаем з пытання палітычных зняволеных, гуманітарка, людзі, здароўе, лёсы, там і гэтак далей, гэта ўсё выглядае досыць зразумела і патрэбна для ўсіх бакоў. Я тут звярну увагу на тое, што украінцы і расіяне кожны дзень працуюць над тым, каб вяртаць сваіх ваеннапалонных, каб вяртаць целы забітых, каб вяртаць украінскіх дзяцей ва Ўкраіну. Яны робяць гэта кожны дзень, ужо на працягу больш за 3 гадоў, і ў гэтым сэнсе яны паказваюць прыклад таго, як трэба змагацца за кожнага чалавека, нягледзячы на тое, што кожны дзень яны ваююць з расіянамі і сотнямі забіваюць адзін аднаго. Таму гуманітарная тэматыка стала такім досыць бяспечным месцам, дзе можна пачынаць размову пра гэтую праблему, але таксама і пра іншыя праблемы, якія датычныя да рэгіянальнай сітуацыі і да крызісу ў Беларусі. Я лічу, што менавіта рэпрэсіі ў Беларусі, масавыя рэпрэсіі і ад'езд многіх людзей аслабілі вельмі моцна сітуацыю ў Беларусі і рэжыму Лукашэнкі і зрабілі яго падатлівым для ціску з боку Расіі і прывялі фактычна да вось гэта пагаршэння рэгіянальнай сітуацыі, да уварвання ва Ўкраіну. І калі мы кіруемся такім алгарытмам, мы разумеем гэтую паслядоўнасць дзеянняў, што аслабленая Беларусь прывяла да агрэсіі супраць Украіны, то мы таксама можам думаць, што узмоцненая Беларусь, больш стабільная Беларусь можа прывесці да стабілізацыі гэтай рэгіянальнай сітуацыі, што у пэўным сэнсе яна прывядзе да сканчэння вайны з Украіны. Прынамсі, калі мы кажам пра тое, што Украіне патрэбен менавіта устойлівы мір, то бок які будзе цягнуцца бесперапынна у будучым, то цяжка ўявіць сабе, каб гэты мір быў устойлівым без таго, каб Беларусь не вырашыла свой унутрыпалітычны крызіс, без таго, каб пазбавіцца ваеннага кантролю Расіі над нашай тэрыторыяй, над нашай інфраструктурай. То бок прысутнасць расійскіх ваенных у вялікай колькасці на тэрыторыі Беларусі гэта сцэнар таго, што гэты мір перастане быць устойлівым, што ён можа быць перарваны ў любы момант. То бок я проста хочу сказаць, суміруючы, што у Беларусі ёсць свая роля у рэгіянальнай бяспецы. Гэтую ролю не заўсёды заўважалі і разумелі і адэкватна ацэньвалі. І мне здаецца, што зараз якраз такі амерыканская адміністрацыя задумалася пра тое, а што будзе, калі скончыцца вайна, якой будзе Беларусь, і ці зможа гэтая такая самая небяспечная Беларусь, крыніца праблем, пагроз для ўсяго рэгіёна, не толькі для Украіны, а для многіх іншых. Ці можна з такой Беларусю будаваць устойлівы мір у рэгіёне? Я думаю, што канечная мэта менавіта ў гэтым заключаецца. Прамежкавая мэта можа быць, як бы мовіць гэта па-беларуску, стрымаць нарошчванне ролі Беларусі ў вайне супраць Украіны сёння. Containment strategy. То бок стрымаць, не дазволіць гэтаму росту, а магчыма дзесьці і знізіць гэты удзел Беларусі ў вайне супраць Украіны. Спадар Валер, у нас тут была такая пытанка цікавая ў чатике сегодня. Лукашенко призвал молиться на эту власть, то есть молиться на него. Молились ли вы сегодня? И 56% наших глядачей сказали, что молюсь, каб Бог забрал яго хутчэй. Як вам гэтая прапанова молиться на Лукашенко ад Лукашэнкі? Войскі расійскія стаяць, але небо ўсё ж такі яшчэ мірнае. Ну, чаму б не памаліцца? Моліцеся?
Ну, сапраўды все адносна, здаецца, да, Лукашенко і кепскі, але разам з тым вайна яшчэ на тэрыторыю Беларусі не прыйшла, але мы што разумеем, ёсць слова яшчэ, яно ключавое, што Беларусь у вельмі ўразлівым стане, Беларусь працягвае удзельнічаць у агрэсіі, і гэта гісторыя зусім не закончаная. Мы разумеем, што могуць быць яшчэ нейкія новыя формы і не толькі паніжэнне удзелу, але можа быць і павелічэнне удзелу. Я не думаю, хтосьці можа моліцца Лукашенку, хтосьці моліцца іншым богам, калі так можна сказаць. Я думаю, што гэта некая новая спроба Лукашэнкі, я не ведаю, самымі рознымі спосабамі падкрэсліць сваю суб'ектнасць, што ад яго вельмі шмат што залежыць, і яго трэба шанаваць. Гэта не вельмі пераканаўча атрымліваецца, разумеючы, што Беларусь па-ранейшаму працягвае заставацца ў стане крызіса. І гэта ўжо 5 гадоў. Тое, што адбываецца з нашай краінай, і, канечне, страты вельмі сур'ёзныя і для грамадства, і для людзей, і для самой дзяржавы. Гэту сітуацыю трэба выпраўляць, але менавіта на баку Менска на сённяшні дзень я бачу мінімум хатняй працы, мінімум гнуткасці, мінімум інтэлекта, якія прыводзілі б да таго, каб сапраўды пераадольваць і сам крызіс і яго наступствы.